Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, сябры. Сапраўдная літаратура не канстатуе фактаў, яна далікатна праз характары, ідэі аўтара выхоўвае чалавека, пашырае яго погляд на жыццё. У гэтым перакананы мой сённяшні суразмоўца, беларускі пісьменнік, сцэнарыст, драматург Георгий Марчук. Вітаю, Георгий Васильевич. Добрый день, дзякуй, што запрасілі, таму што для пісьменніка бібліятэка альма-матер кожнаму пісьменніку, хоць вясковая, хоць такая наша нацыянальная. Георгий Марчук – беларускі пісьменнік, сцэнарыст, драматург. Нарадзіўся ў Давыдгарадку, зараз Толінскі раён Брэсцкай вобласці. Скончыў беларускі тэатральна-мастацкі інстытут, вышэйшыя курсы рэжысёраў і сцэнарыстаў. Працаваў у тэатры студыі кінаакцёра, на кінастудыі «Беларусьфільм», дырэктарам выдавецтва «Мастацкая літаратура», быў сакратаром Саюза пісьменнікаў Беларусі. Георгий Марчук – аўтар раманаў, п'ес, навел, казак, сцэнарыяў, фільмаў. Яго творы перакладзены на шэраг моў свету. Георгий Васильевич – лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь, прэміі за духоўнае адраджэнне, нацыянальнай літаратурнай прэміі 2018 года у намінацыі «Драматургія». Георгий Васильевич, ну вось, я гляжу вот гэтую кніжку, якую вы прынеслі сюды да нас, «Святло вышыні», п'есы. Я віншую вас нацыянальнай прэміяй. Канешне, гэта не першая прэмія, але таксама, напэўна, дарагая прэмія. Я лічу, што это адна з самых дарагіх, таму што это прызнанне калег. Як заўсёды гэтага, як кажуць, дасягнуць цяжкавата, але прыемна, што якраз на гэты год была адзначана моя драматургія. Калі вы сказалі пра ваш набытак, ну, я ўвесь іх не пералічу, гэты набытак, але 50 п'ес? За плячыма так, улічваючы аднаактовыя п'есы, 15 камедій, ёсць драмы. Я паспрабаваў нават такі складаны жанр, як трагедія. Ёсць дзіцячыя п'есы, для дзіцячага тэатра п'есы. Таму недзе якраз 50, можа быць, там 49, можа 54. Нават неёмка было лічыць, ну недзе так, каля 50. Францыск Скарына і Альгерд. Чаму вот вы выбралі вот гэтыя постаці, гістарычныя драмы? Гэта вельмі важна цяпер, але вось вы выбралі менавіта Скарыну і Альгерда. Прызнаюся шчыра, Скарыну я выбраў, таму што я даўным-даўно яшчэ ў школе вычытаў, што ён Георгій, крысціўся у Георгія. Цёзка. Да, цёзка. І мне тады это вельмі падалося такім цікавым, і я загарэўся, так сказать, пачаў вывучаць трошачкі жыццё яго. І сёння, літаральна некалькі месяцаў таму, я вычытаў Мальдзіса, што сапраўды ён крысціўся у Георгія, а далей уже мусіў, калі ехаў у Кракаў, ён вучыўся там, вучыўся на Францыска. Таму проста такая вот была, як кажуць, першае каханне праз цёзку. А далей пачаў вывучаць, цікавіцца больш. Па-другое, быў аб'яўлены конкурс на п'есы пра Скарыну. Я далучыўся да гэтага конкурса. Пра Альгерда, па-першае, у нас не было ніводнай п'есы, ні рамана пра князя Віцебскага Альгерда. І таму, калі тэатр Якуба Коласа на чале з рэжысёрам Валерыем Анісенка прапанаваў мне напісаць гэтую п'есу, я, конечно, з задавальненнем сеў вывучаць матэрыялы. Іх аказалася мала. Таму прыйшлось, як кажуць, нешта дамысліваць. Праўда, не ўсё я адразу так ахапіў, таму што браць яго маладыя гады – это адно. Браць, калі ўжо ён праз 20 гадоў, так сказать, стаў уже таким знакамітым князем, это другое. Таму я выбраў яго маладыя гады, калі ён прыехаў, 24 гады яму было ў Віцебск на княжаство.
Георгий Васильевич, ну так часам бывае, што і драматургаў, і аўтараў сцэнарыю абвінавачваюць у тым, што яны недакладна карыстаюцца гістарычнымі момантамі. Адкуль вось бярэцца вот гэта ўяўленне пра той час, пра тых герояў, пра тое, як яны павінны хадзіць, як яны павінны гаварыць, як яны павінны выглядаць? Ну, безумоўна, ўсю ж правду не напішаш. Хаця у нас у Саюзе пісьменнікаў жыве і працуе доктар гістарычных навук Мікалай Ілінскі, які зараз літаральна днямі завершыў трылогію «17 стагоддзе». Беларусь, Расія, Украіна. Все это ён як гісторык цудоўна ведае, і все это выклаў у мастацкім творы сваім у некалькіх раманах. Гісторыку лягчэй, а, скажем, просты пісьменнік нешта дамыслівае, бярэ, скажем, з гістарычных дакументаў, з некаторых фактаў малавядомых і дадае драматургію лепш і можа лягчэй пісаць, потому что там все ж таки плошча меншая і больш пішаш пра выбар героя. Меней, скажем, описываешь обстановку, там побыт и все остальное. А больше диалог, диалог, диалог и учинок. Працягваючы гэтую гаворку пра кнігу, пра Скарыну, я скажу цытату вашу. Слова Скарыны натхняе нас на творчасць, нагадвае пра высокія гуманістычныя ідэі, дзеля якіх ён жыў. Вось мы тут святкавалі і 500-годдзя беларускай кнігі, 500-годдзя Бібліі. Вось што постаць Скарыны робіць сёння для нас, як яна аб'ядноўвае нас і чаму нас вучыць? Па-першае, вучыць паважаць родную мову і родную нацыю. Гэта, па-мойму, асноўнае. Ну вось, калі гаварыць пра эсэ, вы аўтар вялікай колькасці эсэ, вы аўтар роздумаў пра з'явы жыцця, пра герояў вашых. Чым вы кіруецеся, выбіраючы вось асобу героя? Ну, апошнім часам я напісаў кароткія нарысы, дакументальна-мастацкія. Скажем, дрэвы майго юнацтва, суседзі майго юнацтва, настаўнікі майго юнацтва, ежа майго юнацтва, танцы майго юнацтва, адзежа майго юнацтва. Цікава было проста спалучыць, як бы, так, перакідку такую зрабіць у часе. Што ж захавалася такіх этычных і маральных каштоўнасцей адтуль, і што перенеслася уже в 21 стагоддзе. Потому что, что бы мы ни писали, мы все равно будем мацаваць добро, прапагандаваць яго, выбіраць герояў, якія несуць эти каштоўнасці маральныя, высокія, да? І, конечно, развенчваць тое, што негатыўнае, тое, што несе разбурэнне, а не созіданне. А вось, калі гаварыць пра прозу, гэтыя раманы аб'яднаныя вот у школьнай бібліятэцы «Крык на хутары» і «Кветкі правінцыі». Ну, «Крык на хутары» – гэта заходняя Беларусь, гэта Паляшук, які, так сказаць, у тых умовах, у тых варунках. «Кветкі правінцыі» – гэта ўжо час наш, гэта таксама Паляшук. Это што, Давыд Гарадок? Да, вечны Давид Гарадок, як я кажу. Тому що ён мяне не адпускае. І я нарадзіўся як пісьменнік, дзякуючы, безумоўна, Давід Гарадку. Наогул, кожны пісьменнік бере для сваіх твораў тэмы з жыцця ўласнага, з перажытога. Каго мы не возьмем? Адамчык, Хмелеш, Якуб Колас, Купала, Бунін, Толстой, скажем, Достоевскі. Усе абапіраюцца на жыццёвыя факты, які ім добра знаёмы, якія, мажліва, адбыліся з імі ў жыцці. Тады выходзіць усё больш пераканаўча, больш па-мастацку, так сказаць, высока. Ну вось, дарэчы, Давід Гарадок і Палішукі, якія прысутнічаюць у вашых творах, гэта, канешне, ваша біяграфія. У 11 гадоў ці ў 12 вы засталіся сіратой, маці памерла, і вось трэба было выйсці з Давід Гарадка на гэты вялікі свет, вучыцца. Вы пачыналі ўвогуле як артыст, вы пачыналі як кіраўнік драматычнага калектыва ў раённым доме культуры, ў сельскім доме культуры. От літаратура як прыйшла? Мажліва, ад Господа Бога, ад бацькоў нешта перадалося.
Я просто у юнацтве захварэў і мусіў доўгі час блукаць па санаторыях і больніцах. З галавою влез у чытанні, пачаў чытаць. І пасля нешта так вот падштурхнула да драматургіі. Вы правильно сказалі, што я любіў удзельнічаць у мастацкай самадзейнасці і таму полюбіў сюжэт. І так пайшлі першыя аднактоўкі. Дарэчы, я і першую прэмію сваю на конкурсе рэспубліканскім атрымаў за аднактоўку. І таму мара стаць кінарэжысёрам, артыстам, альбо там яшчэ кім, касманавтам, як тады было модна у гэтых 60-х годах, адпала. І я пачаў усведамляць, што гэта лёс. Адносіцца да працы трэба вельмі адказна. Потому что он за плечима колькі пісьменнікаў, тысячи, кожны ж нешта ўжо сказаў, тваё можа быць і не цікава, бяры ды чытай тое, што зроблена. Аднак пачалося з п'ес, а завяршылася і афарызмамі, і тэкстамі для песен нечакана, і, канешне, казкамі. Я еще хотел сказать про кино, потому что вот вы сказали, что вы перестали марить быть киноактером, але кино все-таки увайшло в ваше жыццё. Мы, да, зрабілі экранізацыю гадоў 20 тому назад з Дмітрием Зайцевым «Кветак правінцыі». Некалькі новых сцэнарыяў прапанавалі і зараз прапануем. Аднак патрэбна шукаць дадатковыя грошы. На гэта трэба траціць і сілы, і некія сувязі шукаць. Я гэта не люблю. Я люблю працаваць, калі што-то зроблена, няхай, так сказать, рэжысура ацэньвае, а кіраўніцтва кінастудыі прымае рашэнне на запуск. Вы працавалі на кінастудыі, вы бачылі знутры гэтую структуру? 20 гадоў на кінастудыі беларусаў, так што таксама альма-матер. И она мне многое дала. Иван Николаевич Пташников, вечная память ему, каже: Георгий, у тебе свой стиль, и он ідзе ад кіно. Ты умеешь лепіць сюжет, и гэтым ты будешь трошечки мець свой стиль, у адрозненне ад іншых наших пісьменнікаў, что тады мне запало в душу. Цяпер вот все-таки наша традыцыйная пытанка. Што для вас значыць патрыятызм? Патрыятызм – гэта упрыгожванне радзімы талентамі, богаўгоднымі дзеламі і ратнаю славаю. Ну вось, бачыце, афарызм нарадзіўся тут. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Я баюся раіць, таму што зараз свет аб'ёмны, і кожны ўжо выбірае ўсё для сябе сам. Безумоўна, класікаў трэба сваіх ведаць, таму што які ты будзеш беларус, калі тебе попытают што-нибудь прочитай, ці раскажы про каго-нибудь з класікаў. Хоть 3 радкі, 4 радкі прочитай. Не мы будзеш. Таму я баюся раіць. Я толькі так скажу, што у мяне асабіста, каб сказаць, любімы твой пісьменнік, такога няма. Скажем, вот моя бібліятэка, недзе 2000 кніжак. Я хожу паўдня, рукою хапануў нешта, так? І любімы. Да, і вроде читаю, трымае мяне, мне хочется читать. А ваш любимый беларускі пісьменнік? Адамчик. Читаю, Вышыня. Тянуў Мелеш, Вышыня. Далее гляну, Прыгодзіч, Постачі. Читаю, ага, цікава, публіцыстика. Возьму, погляжу. Нечакана позавчора взял Павлюк Трус. Глянув, так, не все. Ага, может быть, нечто тое было лозунги, пропаганда, все-таки 20-е годы. Падают снежинки, элементы росы. 20-е годы, да, там треба было и про электростанцию, и про колгаз, однако прорывается высокая, так сказать, поэзия. Возьмешь Якуба Колоса, потому что я люблю его давно, писал про его и пьесу, радиопьесу, до речи. Ну и заключное такое питание, что для вас родная мова? Что может быть для белорусского письменника дорожей? Я учился в школе русской, так, и ходил в библиотеку. Дык ведаешь, выписывала ж библиотека тады багато газет, однак я чамусьці першую газету, якую буду читать, литература и мастацтва. И так пачаў цягнуцца до беларускай мовы.
Не пісаў ніколі адразу па-расейску, так? Адразу спрабаваў пісаць на трасянцы, устаўляў рускія словы, але прымушаў сябе больш думаць па-беларуску, пісаць па-беларуску, просто как бы таким прымусам. Потому что все ж таки гаворка беларуская, да і што грэха таіць, і зараз цяжкавата. У абіходзе мы па-расейску гаворым. Яна трошкі як бы адышла неяк так у цень. Аднак пакуль ёсць народ, яна не мусіць згінуць. Георгий Васильевич, я прочитал, что ваша мать сказала вам, что вы народились на 1 студеня и будете счастливым человеком. Так было? Так. Я жадаю вам, каб гэта заўсёды было з вами, каб заўсёды гэта здзейснілася, каб у вас былі поспехі і ў жыцці, і ў творчасці. Дзякую вам. Дзякуй вам за добрыя словы.